Привітання усім! Hallo zusammen! Я рада вас знову вітати на нашому курсі «Німецька для усіх» Deutsch für alle. Вибачте за невелику затримку, паузу, пов'язану з коронавірусом, карантином і так далі, коли многі, я думаю, криху випали з життя, але треба вертатися до життя і треба притягувати вивчати німецьку мову. Тому рада вас вітати. Заставайтеся з нами. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як trennbare Verben. Це дієслови, у яких відділяються приставки. Тобто дієслови з приставками, які відділяються. Trennbar, як той, який відділяється, розділяється, Verben. Наприклад, можемо взяти дієслов einkaufen. Einkaufen. Нечто куплять, як робити покупки, так? І для прикладу напишу такий сказ. Ich kaufe ein. Що ж тут відбувається? Приставка ein відділяється і йде у самий кінець сказа. Ich kaufe ein. Коли у нас з'являються додаткові члени сказу, додаткові частки, вони становляться поміж дієсловом і приставкою. Наприклад, Ich kaufe im Supermarkt ein. Ich kaufe im Supermarkt ein. Я роблю покупки у супермаркеті. Так, ви бачите, im Supermarkt стає перед приставочкою. Далі ми можемо додати ще більше слов у сказ, і вони так само займуть своє місце поміж дієсловом і приставкою. Ich kaufe zweimal pro Woche im Supermarkt ein. Ich kaufe zweimal pro Woche im Supermarkt ein. Наступне дієслово, яке ми розглядимо, це ankommen. Ankommen. Приїжджать, прибувати. Наприклад, der Zug kommt um 12 Uhr an. Тягнік прибуває о 12 годині. Der Zug kommt um 12 Uhr an. Добавим ще одне слово в сказ. Der Zug kommt heute um 12 Uhr an. Der Zug kommt heute um 12 Uhr an. Тягнік прибуває сьогодні о 12 годині. Які ж приставки відділяються? Насамреч їх вельми шмат. Я тут підрихтувала спис приставок. Можна їх прочитати. Це приставки ab, an, auf, ein, aus, fern, her, mit, statt, teil, vor, weg, weiter, zu, zurecht, zurück, zusammen. Коли дієслови зустрічаються з цими приставками, ці приставки відділяються. І ще важна така особливість, коли маємо дієслов з приставкою, яка відділяється, натиск у слові падає менавіта на приставку. Наприклад, такі дієслови, як запрошати, einladen, einladen, натиск на приставку, або відкривати, відчиняти, aufmachen, зачинять, закривати, zumachen, zumachen. Ich mache das Fenster zu. Я зачиняю окно. Ich mache das Fenster zu. Zumachen. Розглянемо ще два такі дієслови. Mitkommen і mitnehmen. Чому менавіта їх? Просто так буває, що часто студенти їх чомусь плутають або мають складності з перекладом. Значить, mitkommen, mitnehmen. Сама приставка mit, або це так само може бути приназовником, це обозначає як з. Mitkommen – це йти з кимсь, їхати з кимсь, а mitnehmen – як брати когось або щось з собою. Наприклад, ich fahre in Urlaub und nehme meine Kinder mit. Я їду у відпочинок і беру своїх дітей з собою. Так? Ich fahre in Urlaub und nehme meine Kinder mit. А mitkommen. Ich fahre in Urlaub, meine Kinder kommen mit. Я їду у відпочинок, коска, мої діти їдуть со мною. Так? Ich fahre in Urlaub, meine Kinder kommen mit. Коли ж у таких дієсловах trennbare Verben
прыстаўкі не аддзяляюцца. Ёсць два выпадкі. Першы выпадак, калі ў сказе ёсць мадальны дзеяслоў. Мадальныя дзеясловы мы з вами разглядалі раней. Калі вы не памятаеце, прашу пераглянуць. Два відео ёсць па мадальных дзеясловах. Значит, такія прыклады. Ich möchte heute Abend einkaufen. Вось наш дзеяслоў einkaufen. І мы бачым, што ён стаіць у канцы, і прыставачка ein не аддзялілася, таму што у нас ёсць мадальны дзеяслоў möchte. Тут менавіта дзеяслоў мадальны, möchten, набывае правільную форму, першая асоба, адзіночны лік, так, мы яго зменьваем, а trennbares verb ідзе ў канец, прыстаўка не аддзяляецца, і ён стаіць у інфінітыве, у пачатковай форме. Ich möchte heute Abend einkaufen. Хочу сёння увечары пайсці за пакупкамі. Sie wollen ihre Kinder mitnehmen. Яны хочуць іх сваіх дзяцей узяць з сабою. Тут таксама wollen мадальны дзеяслоў, mitnehmen trennbares verb з прыстаўачкаю mit стаіць у інфінітыве у канцы сказа. Sie wollen ihre Kinder mitnehmen. І апошні прыклад тут. Muss jeden Tag früh aufstehen. Ён мусіць кожны дзень рана уставаць. Aufstehen. Trennbares verb, які звычайна раздзяляецца, але тут ёсць мадальны дзеяслоў muss, таму muss мы зменьваем, а aufstehen ідзе ў канец у пачатковай форме. Ён мусіць кожны дзень рана вставаць. Muss jeden Tag früh aufstehen. Другі выпадак, калі прыстаўкі не аддзяляюцца, я яго толькі назову, але падрабязна мы не будзем пра яго размаўляць, бо гэта пакуль што даволі складаная тэма. Вернемся да яе крыху пазней. Пакуль што я проста пакажу, як гэта выглядае. Значыць, калі яшчэ не аддзяляюцца прыстаўкі. Калі у нас гаворка ідзе пра так званыя Nebensätze, Nebensatz, складаныя сказы і менавіта даданы сказ. Напрыклад, geht früh ins Bett, weil immer sehr früh aufsteht. Ён ідзе рана у ложах, або ідзе рана спаць, weil, таму што ён заўсёды вельмі рана устае. Пасля weil, таму што, пасля das, wenn і так далей, пра гэта паговорым асобна, у нас Nebensatz, даданы сказ. То бок, сказ складаецца з галоўнага сказу, ён ідзе рана спаць, і пасля таму, што даданы сказ, тут у нас можам назіраць мы такую карціну, што aufsteht. Мы бачым наш trennbares verb, наш дзеяслоў з прыстаўкай, якая аддзяляецца, але прыстаўка не аддзялілася, дзеяслоў пайшоў у канец, і дзеяслоў мы зменьваем. Мы ставім яго ў правільную форму aufsteht, то бок трэця асоба, адзіночны лік. Значит, прочитаем еще раз. Geht früh ins Bett, weil immer sehr früh aufsteht. Пра Nebensätze паговорым як-небудзь пазней, а пакуль што хочу падзякаваць усім за ўвагу. Auf Wiedersehen, до новых сустрэч!